Ціхая вёска, невялікая колькасць жыхароў і няспынны кантроль тэрыторыі воінамі ў зялёных фуражках. Упершыню на варту пагранічнікі заставы «Роза Люксембург» заступілі ў 2014 годзе. 10 гадоў яны неслі службу ў сценах пераабсталяванай школы. Але час ідзе. І дзякуючы клопату і увазе да абаронцаў айчыны адкрываецца новая старонка ў гісторыі заставы. Клопат аб тых, хто на перадавой, прыярытэт. Беларускія пагранзаставы будуюцца па прынцыпе поўнай аўтаномнасці. Тут прадумана кожная дэталь ад зручнай мэблі да сучаснай бытавой тэхнікі. Але галоўнае, перадавыя тэхнічныя сродкі аховы, якія дазваляюць трымаць пад кантролем кожны куток. 25 кіламетраў. Здавалася б, няшмат, але гэтая паласа зямлі сапраўдны выклік для пагранічнікаў. Палітычныя нюансы пераплятаюцца з геаграфічнымі, балоты не проста частка ландшафту. Гэта выпрабаванне на трываласць, але да яе таксама гатовыя. Граніца абсталявана па апошнім слове тэхнікі, беспілотнікі лунаюць у небе, нібы усёвідушчыя вочы. Спецыяльныя прыборы сочаць за радыяцыйным фонам, сігналізацыя рэагуе на любы рух. Сучасная лічбавая сувязь забяспечвае імгненную перадачу інфармацыі. Тут няма месца выпадковасцям, толькі парадак і бяспека. 2025 год стаў часам актыўнага ўмацавання граніц. На беларуска-украінскім участку праведзена каласальная праца. «Роза Люксембург» ужо 4-я абноўленая застава, якая заступіла на баявое дзяжурства з пачатку года. Да канца снежня плануецца адкрыццё яшчэ 2. А наперадзе праектаванне 3 новых застаў, каб зрабіць ахову граніцы яшчэ больш надзейнай.